Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. З духам. Весяліцеся, нябёсы, і радуйся, зямля, бо Пан наш прыйдзе і злітуецца над намі. Прыходзім на святую Імшу, каб сапраўды прасіць Божай літасці, каб змілаваўся над намі і дапамог нам у верным крочанні праз усё наша жыццё. А гэтую святую Імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, аддаючы Божай міласэрнасці. Перапросім Бога за нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Творца і Адкупіцель чалавека, па волі Тваёй адвечнае Слова сталася целам ва ўлонні Панны Марыі. Ласкава выслухай нашыя просьбы, каб Сын Твой, што стаўся чалавекам, учыніў нас удзельнікамі свайго боскага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Быцця. У тыя дні Якуб склікаў сваіх сыноў і сказаў ім: «Збярыцеся і паслухайце, сыны Якуба, паслухайце Ізраіля, айца вашага. Юда, цябе славіць будуць браты твае, рука твая на шыі ворагаў тваіх, паклоняцца табе сыны айца твайго. Юда, малады леў, на здабычы будзеш расці, сыне мой, адпачываючы, лёг, як леў і як ільвіца, хто падыме яго? Не будзе аднята жазло ад Юды, і кій пастыра ад ног ягоных, пакуль не прыйдзе той, якому яно належыць, і якога будуць слухацца народы». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвалі людзі слаўся, вечны мір настане. Хвалі людзі слаўся, вечны мір настане. Божа, дай суд Твой каралю, і сыну караля Тваю справядлівасць. Няхай судзіць народ Твой. зямлі. Калі прыйдзе сонца, вечны мір настане. Імя Ягонае будзе трываць навекі. Пакуль свеціць сонца, будзе трываць імя Ягонае. Благаслаўлёныя будуць у ім усе плямёны, будуць славіць Яго ўсе народы. Калі прыйдзе сонца, вечны мір настане. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Найвышэйшаму і хай усіх кіруе сонца Яго, прыйдзе і навучыць нас шляхам разважлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе. Радаслоўе Езуса Хрыста, сына Давіда, сына Абрагама. Абрагам быў бацькам Ісаака, Ісаак бацькам Якуба, Якуб бацькам Юды і ягоных братоў. Юда быў бацькам Фарэса і Зары, маці якіх была Тамар. Фарас быў бацькам Эзрома, Эзром бацькам Арама, Арам бацькам Амінадаба, Амінадаб бацькам Наасона, Наасон бацькам Сальмона, Сальмон бацькам Бааза, а маці была Рахав. Бааз быў бацькам Абэда, а маці была Рут. Абэд быў бацькам Есея, а Есей быў бацькам караля Давіда. Давід быў бацькам Саламона, а маці ягоная была ранейшая жонка Урыі. Саламон быў бацькам Рабаама, Рабаам бацькам Абія, Абій бацькам Асы, Аса бацькам Езафата, Езафат бацькам Ярама, Ярам бацькам Осіі, Осія бацькам Іатама, Іатам бацькам Ахаза, Ахаз бацькам Эзэхіі, Эзэхія бацькам Манасеса, Манасес бацькам Амона, Амон бацькам Ёсіі, Ёсія бацькам Ехоніі і ягоных братоў падчас вавілонскага перасялення. А пасля вавілонскага перасялення Ехонія быў бацькам Салятыэля, Салятыэль бацькам Зарабабеля, Зарабабель бацькам Абіюда, Абіюд бацькам Эльяхіма, Эльяхім бацькам Азора, Азор бацькам Садока, Садок бацькам Ахіма, Ахім бацькам Эльюда, Эльюд бацькам Элеазара, Элеазар бацькам Маттана, Маттан бацькам Якуба, Якуб бацькам Юзафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Хрыстом. А ўсіх пакаленняў ад Абрахама да Давіда 14, ад Давіда да вавілонскага перасялення 14, і ад вавілонскага перасялення да Хрыста 14 пакаленняў. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Ну і цяпер хочацца задаць вельмі важнае заданне, перачысліць усіх гэтых імёны, якія тут перад хвілінай прагучалі. Так, шмат імён, шмат, але гэта канкрэтныя людзі, якіх аб'ядноўвае адзін вельмі важны сапраўдны чалавек і сапраўдны Бог. Гэта Езус Хрыстус. Бо гэта ўсё яго радаслоўе ад самага пачатка да яго нараджэння. Вельмі важна, так часамі задумваемся, але не так проста пры нашым імені заўсёды ідзе наша імя па бацьку. Бо для мяне вельмі рэдка звяртаюцца па бацьку, бо ўвесь час ксёндз Аляксандр, а як ужо скажу сваё імя па бацьку, то ўсе дзівяцца. Хто ведае тваё імя па бацьку? Рамуальдавіч, калі ведалі. Як дзесьці скажу, то ўсе дзівяцца, адкуль я зваліўся, з ёлкі ці адкуль. Але гэта вельмі важна, бо вельмі важныя нашы карані. Канешне, ведаем, напэўна, нашых бацькоў, дзядуляў, прадзедаў, можа, ўжо далей трошку нашай веды змяншаецца. Але ведаеце, усе гэтыя людзі прычыніліся да добра таго, перадусім, што мы ёсць. І вельмі часта трэба, перадусім, як прыходзіць хвіліна, трэба памаліцца, сапраўды падзякаваць за тыя ўсе асобы, якія прычыніліся да таго, што я тут існую, што я тут ёсць. Таксама, так вельмі часта здаецца, але найчасцей мы ўспамінаем тых, хто нам якуюсьці крыўду зрабіў. Вось яны нам так у сэрца западаюць, што хоць ты іх там, ну, выганяй, не выганяй з гэтага сэрца, але дзесьці яны ёсць. А як жа вельмі варта, і сколькі ёсць яшчэ больш гэтых асобаў, чым у сённяшняй Евангеліі, якія нам у жыцці зрабілі дабро. Напэўна, іх мноства, як не тысяча, так болей. І варта часамі сапраўды падзякаваць за ўсе тыя асобы, якія для нас учынілі дабро. Канешне, імён іх не памятаем, але вельмі важна часамі хоць раз на якісьці час сапраўды сказаць гэтую інтэнцыю. Дзякуй Пану Богу за ўсіх тых асобаў, якія спаткаў, якія учынілі для мяне дабром, якім я жа штосьці добрага учыніў. Як жа гэта вельмі важна, бо з гэтага ўсяго складаецца вялікая справа. З гэтага ўсяго складаецца, з гэтага добра любоў, якая ёсць вялікая. І перадусім трэба сёння ўсвядоміць і падзякаваць за Божую любоў, што спаслаў нам Езуса Хрыста, свайго Сына адзінароднага, які збавіў нас і ўчыніў сапраўды дзецьмі Божымі. Да аблічча Найсвяцейшага Бога узносяцца незлічоныя хоры галасоў, і мы таксама далучаемся да іх спакою, праслаўляючы Бога нашымі просьбамі і малітвамі. Молімся за святы Касцёл, каб падчас сваёй пілігрымкі, праз які ён няспынна чэрпаў са скарбніцы веры мінулых пакаленняў, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў, каб старанна ахоўвалі апостальскую традыцыю, даручаную Касцёлу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскіх тэолагаў, каб умелі яны данесці да людзей пазнаную Божую праўду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за выхавацеляў, каб яны ўсведамлялі сваю адказнасць перад Богам і будучымі пакаленнямі і вучылі сваіх выхаванцаў любіць сапраўдныя каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб свята Божага Нараджэння, якое набліжаецца, яшчэ больш з'яднала нашыя сем'і з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Даручаем добраму Богу усе інтэнцыі, у якіх адпраўляецца святая Імша, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Абудзі, Пане, у Тваім Касцёле дух апостальскай адданасці, каб выбраныя Табою слугі абвяшчалі свету добрую навіну аб збаўленні праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Просіць Бог, Маці Езуса. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, асвяці дары Твайго Касцёла і ўчыні, каб мы маглі ў гэтай эўхарыстычнай ахвяры умацаваць нашы сілы хлебам нябесным, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі. Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята Яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе, поўных удзячнасці, малітоўным чуванні. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Бог так палюбіў нас, што спаслаў навек Збавіцеля, Свайго Адзінароднага Сына. Таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божа, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Без цела Хрыста. Цела Хрыста. Сонца свету завітай, на зямлі ачыстай, хай жадзіцца зямля, прыйсць Божага дзіця, і нясе ружанка, а красілу духа Пан, снова дзелам стаць хацеў, лодку заквітне, а наносіць дзіця, закаханай чысціня, прыш нам дары перамог, у святыні паслаў. Хай спакою прыйдзе той, з каралеўскай чысцінёй, Бога праўды ў вяках, каб пачаць свой збаўчы шлях. Рукі ты Айцу свайму, Творцу Богу аднаму, целы нашы умацуй і збаўленне падаруй. Ззяюць яслі ўжо твае, з неба новы свет нам шле, хай не гасне ўночы дзень веры нашае прамень. Хрысце свету Валадар, душу ласкі шлі нам дар, і табе, Айцец святы, хай хвала гучыць заўжды. Молімся. Усемагутны Божа, Ты падмацаваў нас Тваімі дарамі, задаволь жа нашы імкненні і запалі ў нас агонь Духа Святога, каб заззялі мы, як жывыя светачы, перад Хрыстом, які набліжаецца, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Святы Архангеле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Найсвяцейша Хостыя, свяці нас на нябесны трон, прыгожа моцных нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, Адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце, Табе, міласэрнаму, Даручаем нас саміх, нашы сем'і, нашу бацькаўшчыну, даручаем усе інтэнцыі, у якіх была адпраўлена святая Імша, даручаем Табе нашу будову, усіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, просім у інтэнцыі хворых, хворых на ковід, за ўсіх лекараў, за памерлых, паміраючых. Просім у інтэнцыі новых святых пакліканнях да службы святарскай і законнай. Просім за папу Францішка у дзень яго народзінаў. Божа, прыносім да Цябе усе нашы інтэнцыі. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы мне. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб прасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб прасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. Каб прасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Бо кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Бо кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Бо кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу. Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. святы Арханёле Міхале, Маліся за нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Навэнна да Дзіцятка Езус, дзень другі. Ахвяруем гэтую навэнну ў інтэнцыі будовы санктуарыя, а таксама абновы свяцільнях гэтай будовы. О Езу, водбліск Айца, Тваё аблічча выпраменьвае вечнае святло. Ушаноўваю Цябе і прызнаю, што Ты Сын Бога Жывога. Ахвярую Табе, Пане, усё маё жыццё. Ты для мяне ўсё, таму прашу, не дазволь мне ніколі аддаліцца ад Цябе. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Дзіцятка, Сыне Бога Жывога. Змілуйся над намі. Дзіцятка, Сыне Панны Марыі. Змілуйся над намі. Дзіцятка, народжанае перад усходам ранішняй зоркі. Змілуйся над намі. Дзіцятка Слова, якое сталася целам. Змілуйся над намі. Дзіцятка, мудрасць свайго Айца. Змілуйся над намі. Дзіцятка, адзінародны Сыне свайго Айца. Змілуйся над намі. Дзіцятка, першародны Сыне сваёй Маці. Змілуйся над намі. Дзіцятка, вобраз свайго Айца. Змілуйся над намі. Дзіцятка, зачатак сваёй Маці. Змілуйся над намі. Дзіцятка, хвала сваёй Маці. Змілуйся над намі. Дзіцятка, роўны свайму Айцу. Змілуйся над намі. Дзіцятка, ва ўсім паслухмяны сваёй Маці. Змілуйся над намі. Дзіцятка наш Божа. Змілуйся над намі. Дзіцятка наш Браце. Змілуйся над намі. Дзіцятка, якое плакала ў калысцы. Змілуйся над намі. Дзіцятка, якога прагна чакалі мудрацы. Змілуйся над намі. Дзіцятка, якое рубілася пад хвалу свайго Айца. Змілуйся над намі. Дзіцятка ўсемагутнае ў немачы. Змілуйся над намі. Дзіцятка магутнае ў слабасці. Змілуйся над намі. Дзіцятка, скарбніца ўсялякіх ласкаў. Змілуйся над намі. Дзіцятка, крыніца чыстай любові. Змілуйся над намі. Дзіцятка, якое вярнула ласку зямлі. Змілуйся над намі. Дзіцятка, правадыр анёлаў. Змілуйся над намі. Дзіцятка з роду патрыярхаў. Змілуйся над намі. Дзіцятка, слова прарокаў. Змілуйся над намі. Дзіцятка, на якое спадзяваліся язычнікі. Змілуйся над намі. Дзіцятка, радасць пастараў. Змілуйся над намі. Дзіцятка, святло мудрацоў. Змілуйся над намі. Дзіцятка, збаўленне дзяцей. Змілуйся над намі. Дзіцятка, чаканне справядлівых. Змілуйся над намі. Дзіцятка, настаўнік доктараў Касцёла. Змілуйся над намі. Дзіцятка, радасць усіх святых. Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Молімся. Міласэрны Божа, народжаны Збаўца свету, вярні нам дзяцінства Божае. Учыні, каб мы маглі ўдзельнічаць у Яго жыцці вечным, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. У сваёй нашай Расіі, траціць моц. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. 286.